У ліку першачарговых задач паляпшэнне дыягностыкі анкалагічных захворванняў на ранніх стадыях. На гэта падчас калегіі звярнуў увагу намеснік міністра аховы здароўя Беларусі Ігар Ласіцкі. Достаточно много, наверное, случаев поздних раков выявляются на сегодняшний день. Увеличилась заболеваемость. Ну, связать это можно и с расширением скрининговых исследований. То есть мы вошли в программы по скринингу молочной железы, по простате у мужчин, для того, чтобы все-таки охватить трудоспособный возраст и исключить развитие вот этой раковой болезни все-таки в молодом возрасте. Ну и потому, что мы увеличиваем и среднюю продолжительность жизни, и вообще продолжительность жизни. Да? Поэтому чем старше человек, тем больше рисков развития. Поэтому внимание и в эту сторону надо тоже обратить. Брэсцкая вобласць можа стаць прыкладам для ўсёй рэспублікі ў барацьбе з сухотамі. У рэгіёне рэалізуецца пілотны праект па фінансаванні фтызіятрычнай службы. Яго сутнасць у магчымасці кантраляваць амбулаторнае лячэнне хворых на сухоты і не дапускаць распаўсюджвання небяспечнай інфекцыі. Свод всех финансовых возможностей туберкулезной службы в одни руки для того, чтобы определить вот приоритетность направлений, где мы будем больше вкладывать внимание, на амбулаторное звено, на диспансерное звено или в стационарном звене, где нам больше это потребно. Надо проводить ресоциализацию этих пациентов. Они должны жить в обществе, но они должны это общество защитить и от себя. То есть они должны четко следовать указаниям, принимать лекарства как положено. Асаблівы акцэнт у рабоце па паляпшэнні якасці і даступнасці медыцынскіх паслуг будзе зроблены на ўдасканаленні развіцця першаснага звяна. У прыватнасці пастаўлена задача завершыць рэарганізацыю дзейнасці сельскіх амбулаторый па прынцыпе ўрача агульнай практыкі, забяспечыць іх неабходным абсталяваннем.